Як жыць, калі вакол глухая ноч, тэрор, маўчанне і пакора? Калі лепшыя прадстаўнікі твайго краю забітыя ці высланыя ў Сібір? Тыя, хто застаўся, едуць у Петербург, прымаюць расейшчыну або ціхенька дэградуюць на месцах. Вось як жа тут жыць, а тым больш пісаць? З вами Настасія Суханосік ды Смалене Віпрукай. Сёння пагаворым пра Элізу Ажэшку. Шляхцянка, феміністка, патрыётка, пісьменніца, валанцёрка, урэшце грамадзянка нумар 3418. Менавіта такі нумар ёй дала царская паліцыя. А перад пачаткам нагадаю, што самы просты спосаб падтрымаць беларускую культуру – заданаціць на яе. Пад відэа усе спасылкі і таксама не забываем пра падабайку, падпіску і камент, калі гэта вам бяспечна. Дзякуй і пагналі! У Польшы Элізу Ажэшку ведае кожны. Яе творы вучаць у школе. У Беларусі бадай што інтэлігенцыя, бо мова пісьменніцы польская. Таму як бы не сваё. Хоць Ажэшка паслядоўна пісала менавіта па беларускім матэрыяле, пра нас, наднёманскі край, а ў Варшаву так і не пераехала. Нашу мову пісьменніца ведала і ваявала з рэдактарамі праз беларусізмы, якія тым акурат не падабаліся. У доме размаўляла па-польску, па-французску, на двары па-беларуску, а вось па-расейску не размаўляла прынцыпова. Чаму? Хутка здагадаецеся. Эліза Ажэшка з дому Паўлоўская нарадзілася ў 1841 годзе ў маёнтку Мількаўшчына на Гарадзеншчыне. Стэфан Баторый, Тадэуш Касцюшка, Агінскія, Сапегі – усе гэтыя імёны памятаю столькі, колькі сябе памятаю, казала пісьменніца. Патрыятычная сям'я, вялікая бібліятэка ды гаваркая бабуля, якая ўсё гэта ўнукам перадавала. Доля ў Элізы складалася такое сабе. Ранняя сірата, няўдалая замужа з Пятром Ажэшкам. Мужык любіў граць у карты. Што ж, пасля паўстання 1863 году, якое перавернула ўсё яе жыццё. Канфіскацыя маёнтку, арышты блізкіх, смерць маці, урэшце развод. Новае каханне, але той чалавек у Петербургу. А пераехаць у Петербург – гэта для Ажэшкі як пераступіць праз сябе. Урэшце пані Эліза пасяляецца ў гародні і пачынае пісаць. Сярод звонкай цішыні, паўсюднай расейшчыны, пад паліцэйскім наглядам. Пра што пісаць? А зараз раскажу. Паўстанне 1863 году, як прызнавалася Ажэшка, вызначыла яе лёс. Так, сама яна не атрымала стрэльбу ў руках, але валанцёрла. Эдмунд Янкоўскі пісаў: Ажэшка не ўдзельнічала ні ў воднай бітве і ніводнай на свае вочы не бачыла, але самая суворая верыфікацыйная камісія не адмовіла б ёй правоў ветэрана. Бінты, кашулі, харчаванне, медыцына, канспірацыя – усё гэта лягала на плечы Ажэшкі і такіх, як яна. На тых, каго самі паўстанцы не пускалі ў лес партызаніць. Напрыклад, Рамуальд Траўгут, апошні кіраўнік паўстання на нашых землях, 2 месяцы хаваўся непасрэдна ў маёнтку Ажэшкі. 3 братоў пісьменніцы былі высланыя ў Сібір. Вось яно, валанцёрства таго часу. Без затрымкі і якасна ў дварах, у паселішчах, на хутарах выпякаўся чорны хлеб, вырабляліся белыя сыры, рыхтаваліся запасы рознай жыўнасці, разнастайнага адзення. Пасля нашы вазы і каляскі лоўка перасоўваліся ад двара да двара, ўсё далей і далей да каралеўскага канала за канал. Ніводная з нас не мела ніякага свайго шаліка, альбо хоць бы ядвабнага шматка, бо ўсё пайшло на тыя кашулі, каб іх бруд і чарвякі не чапалі. Паўстанне пацярпела паразу. Ажэшка шмат піша пра кроў, жальбу, папялішчы, руіны, але таксама пра сацыяльны эфект. Моладзь расце пад крылом тэрору. Больш здольныя едуць у расійскія універы. Менш здольныя застаюцца і ціхенька сядзяць пад расійскім начальнікам. У навеле «Яны» ёсць і адказ на пытанне, чаму ж паўстанне атрымала паразу. Гэта фрагмент пра сялянаў. Хаты тыя, на жаль, былі перад намі замкнёныя, замыкалі іх перад намі рознасць мовы і веры, памылкі нашых продкаў, на жаль. І гэта была скала, аб якую разбіўся наш карабель. То бок, у Ажэшкі не проста пра пафас і гераізм, але таксама рэфлексія.
Што было зроблена не так, у чым самі паўстанцы памыліліся, і з калой тут выступае не расійскае войска казакамі і гарматамі, але замкнёная сялянская хата. І вось гэтую хату ў сваёй творчасці, а таксама сваімі ўчынкамі, яна ўсё жыццё спрабавала адамкнуць. Добра вядомыя гербарыя Ажэшкі, яе батанічныя калекцыі. У культавым рамане «Над Нёманам», гэта такі эпас пра сям'ю Карчынскіх, даследчыкі налічылі 176 назваў раслінаў. А хто ж яе тым раслінкам навучыў? З гародні Ажэшка ездзіла на лета ў маёнтак ля Нёману і там, у Глядавічах, знайшла мясцовую беларускую лекарку Люцю. Гэта 50гадовая кабета невысокага росту, хударлявая і з круглым румяным і ўжо паморшчаным тварам, на якім блішчаць малыя чорныя вясёлыя вочы. Выраз яе твару лагодны, пачцівы, прыемны. Гэтая Люця – цудоўная крыніца, з якой можна чэрпаць веды пра веру і звычаі народа. Асобны нарыс Ажэшкі так і называецца «Людзі і кветкі над Нёманам». Там чытаем: «Вывучэнне якіх-небудзь бакоў жыцця народа я параўнала б з выбіраннем жменя канапляных зярнят з бочкі маку. Апынуўшыся ў ролі вучня, я бачыла няёмкасць, нават баязлівасць сваіх настаўнікаў, простых сялян, у якіх я распытывала пра што-небудзь. І што важна, пра тутэйшы люд Ажэшка піша неяк пра туземцаў. Для яе гэта наш народ. Наш, не іншы. Ці вось апавяданне Дзюрдзі. Гэта наогул цікавае падарожжа ў беларускую архаіку. Твор пачынаецца з апісання абраду заклінання малочнай ведзьмы. Сімвалічны выбар месца на раздарожжы між высокім крыжам ды валуном, які парос сівым мохам. Мабыць, лепшая метафара да нашай беларускай народнай веры. Ажэшка сябравала з Багушевічам, пра якога ў нас была асобная серыя. Той прысвяціў ёй верш яснавельможнай пані Арэшчысе. Пераклады Ажэшкі на беларускую з'явіліся яшчэ пры яе жыцці. Гэта апавяданне «Едалі», якое выйшла ў нашай ніве ў 1907 годзе. Таму, калі Багушевіч – бацька нашай літаратуры, то Ажэшка, відаць, бабуля. Ажэшка была вельмі сучаснай аўтаркай, бо пісала пра надзённае, сацыяльнае. Першае друкаванае апавяданне – гэта «Малюнак з галодных гадоў», 1866 год. Маладая пара закаханых сялянаў гіне праз голад і нядолю, бо няма чаго есці апроч супу з канопляў. Ну, а памешчык рэагуе на гэта ў стылі: ну, калі памерлая была прыгожай, то, пэўна ж, шкада дзяўчыну. А вось псіхалагічнае апавяданне Антаніна пра настаўніцу, якая працуе ў розных сем'ях ды трошкі губляе берагі, бо кожны дом хоча бачыць сваім домам, кожнага вучня сваім дзіцёнкам. Ну, атрымліваецца такая гіперкампенсацыя ды пражыванне жыцця іншых людзей. Публіка моцна ацаніла аповесць Марта. Гераіня пасля смерці мужа застаецца з маленькай дачкой, без сродкаў. На рынку працы патрэбныя мужыкі ці замежнікі, а яна, па факце, нічога не ўмее, бо яе не вучылі. Трошкі гаворыць па-французску, трошкі грае, трошкі малюе, і нічога больш. Яна павінна была быць жонкай і мамай. Планка яе запытаў апускаецца ніжэй і ніжэй і ніжэй, ажно да трагічнага канца – самагубства. Акрываўлены твар той Марты пад коламі воза запомніўся чытачам. У Ажэшкі шмат аб'ёмных, запамінальных менавіта жаночых вобразаў. Часам гэта моцныя самастойныя жанчыны, а часам ахвяры. У апавяданні «Пан Граба» паненкі жывуць у фантазіях, мараць пра вялікае каханне, падарожжы ў далёкія краіны, пра які чыталі ў тагачасным інстаграме, французскіх часопісах. Іншая гераіня той жа аповесці Рыта Сабеская – адваротны вобраз. За свае грошы аплочвае даўгі брат-алкаша, а рэшту капітала пускае ў справу. Крацей, месседж Ажэшкі быў у тым, што жанчыны могуць самі вырашаць свой лёс, адолеваць перашкоды, ствараць, дыхаць. І, што важна, маюць быць да гэтага падрыхтаванымі. Так, Ажэшка стала іконай фемінізму ў тагачасным разуменні. Хто ведае, можа, гэта быў дух часу, а можа, паўплывала тое самае паўстанне. Чаму? Бо гэта сітуацыя, калі шмат сем'яў засталіся без мужыкоў.
забітых ці сасланых, маёнткі канфіскавалі ці абклалі драконаўскімі падаткамі, а жанчыны апынуліся ў галечы, адныя, ніхто ніколі іх не вучыў быць самастойнымі. Атрымалася драма. Як вам такое тлумачэнне? Напішыце ў каментарах. У Ажэшкі шмат герояў ужо з сучаснага капіталістычнага свету. Прамыслоўцы, інжынеры, лекары, маўляў, поспех дасягаецца не толькі з мячом на кані, але і працай, адукацыяй. Сваю волю можна рэалізоўваць у бізнесе ці ў сацыяльных праектах. Такі пазітывізм. Гэты момант таксама быў плёнам няўдалых паўстанняў. Але і тут Ажэшка папярэджвае. Як у аповесці з жыцця рэаліста. Там прамысловец паказвае цудоўныя таленты ў бізнесе, але пазбаўлены эмпатыі і абыходзіцца з жанчынай як мудак. Цалкам асобны пласт прозы Ажэшкі – гэта яўрэйская тэма. Польскамоўныя аўтары на гэтую тэрыторыю, як правіла, не заходзілі. Гэта быў іншы свет. А Ажэшка рызыкнула. І атрымалася не горш за якога Шалом Алейхіма. Самы вядомы твор Меір Юзефовіч. Там пра канфлікт кніжнага старога яўрэйскага свету з сучасным. Ці вось апавяданне «Самсон магутны». От паслухайце. Напярэдадні юдэйскага Новага года хлопец з беднай сям'і ўдзельнічае ў тэатральнай пастанове. І там на сцэне ён мудры цар, супергерой. Спектакль скончыўся, і вось ён ідзе ў царскай вопратцы у касцюме супергероя дадому. У марозную ноч. А дома змрочны пакой, закураная лампа, памёрзлыя шыбы, 2 саламяныя матрацы на 5 дзяцей. Балюча. Але бедны хлопец настолькі занурыўся ў свае думкі, што, здаецца, вось ён бачыць, як за вакном вырастае лесвіца, на якой сядзіць яўрэйскі бог і кажа яму: «Будзь мудры». Дарэчы, калі ў Гародні стаўся пажар у 1885 годзе і горад выгарыў амаль цалкам, Ажэшка займалася зборам дапамогі для пацярпелых. А гэта ў асноўным і была яўрэйская бедната. Яе сімпатыя да гэтых людзей была настолькі дзіўнай для навакольных, што людзі пагаворвалі, а ці не прыняла Ажэшка іудаізм. А тэма дапамогі ўсім, хто побач, для Ажэшкі была нормай. У яе ў доме ў Гародні ўвесь час нехта жыў. Найперш былі паўстанцы, якія вярталіся з Сібіры, ды не мелі нічога. Карміла, дапамагала, камусьці аплочвала навучанне. Таму ў Гародні яе не проста ведалі, яе любілі. Калі пад канец жыцця Ажэшка захварэла, то брукаваную вуліцу каля яе дома людзі высцілалі сенам, каб грукат падковаў па бруку не турбаваў пані Алізу. Ажэшку двойчы намінавалі на Нобелевскую прэмію у 1904 і 1909. Двойчы праігрывала Генрыку Сенкевічу і Сельме Лагерлёв. Затое яе творчасць належным чынам ацанілі ў расійскай імперыі. На наступны год пасля смерці ў 1911 у Віленскай судовай палаце пачаўся суд над кнігай пісьменніцы Глорія Віктіс пра лёсы паўстанцаў. Вырак суду быў смяротны. Знішчыць. Засталіся хіба 20 асобнікаў, якія вынеслі з кнігарні. Але творы Ажэшкі перажылі і Віленскую судовую палату, і царскую Расію. Зусім хутка іх пачалі выдаваць шалёнымі тыражамі, здымаць па іх кіно яшчэ немое і чорна-белае. Урэшце, Мураўлёўская вуліца ў Гародні, дзе стаяў дом Ажэшкі, названая ў гонар душыцеля паўстання Мураўёва-Вешальніка, атрымала новае імя – Элізы Ажэшкі. Магчыма, пазітывізм Ажэшкі спраўдзіўся. Тое, што яна рабіла ў самыя чорныя часы, было недарэмным. Як думаеце? Пішыце ў каментарах. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль-пакуль.